Давно мы уже вам японские буйные города не показывали, так? Все, замки, природа, история. Будем выправляться. Вітаю, меня зовут Ваня. И сегодня мы с вами в городе Нагоя. Хоть мы приехали не на технику, давайте начнем с вокзала. Ось он, там за спиной. А без подказки, думаю, тяжко зразуметь, бо он больше подобный на некий бизнес-центр, ці гандлёвый центр. Ну, в принципе, он гэтым так само з'яўляецца. Трэба значыць вось тыя две вежы. Па-першае, там знаходзіцца штаб-кватэра кампаніі JR, а гэта найбуйнейшая чыгуначная кампанія ў Японіі. А па-другое, вежы яны ж з'яўляюцца часткай вакзала, таму ён, вакзал, лічыцца самым вялікім у свеце па агульнай плошчы ўсіх памяшканняў. А японцы, як і беларусы, любяць ставіць любыя рэкорды, таму і гэтым яны ганарацца. Каля вакзала можна пабачыць вядомыя бренды, хмарачосы. Ну, все яны такія аднолькавыя. Ну, ось гэты будынак такі самы цікавы. Дарэчы, ось у гэтым відэа, я вам рассказывал про город Осака. Так ось все, что я там нагаварыў, можна паўтарыць і пра Нагою. Буйны партовы горад знаходзіцца ў цэнтры Японіі, звязвае ўсход з захадам, таму з'яўляецца такім лагістычным, ну і прамыслова-гандлёвым цэнтрам Японіі. Але такой падрабязнага відэа, як пра Осаку, сёння не атрымаецца, бо там я 3 дні здымаў, а сёння мы прыехалі толькі на 1 дзень. Што пабачым, тое і пакажам. А вось гэта музей прамысловасці і тэхналогій Toyota. Кажуць, вельмі круты. Ну, як мінімум, вельмі вялізны. Зараз все ацэнім. Штаб-кватэра кампаніі Toyota знаходзіцца ў прыгарадзе Нагоі, які таксама называецца Toyota. І доўгі час я думаў, што гэта кампанія ўзяла назву месца, дзе была заснавана. Аказваецца, горад называўся Курому, але ў 1959 годзе быў перайменаваны ў гонар буйнай карпорацыі. У канцы 19 стагоддзя вынаходнік Сакічі Toyota заснаваў ткацкую фабрыку, дзе выкарыстоўваў свае аўтаматычныя станкі з электрычным рухавіком. Назваў кампанію сваім прозвішчам Toyota. Фабрыка хутка стала буйным брэндам. Пасля смерці заснавальніка яго сын Кіічіро Toyota, які цікавіўся машынамі, спачатку стварыў аўтамабільны цэх, дзе рабіў рухавікі, а потым і машыны пад брэндам Toyota. А ў 1937 годзе стварыў асобную кампанію, якая стала звацца Toyota. Я знайшоў 3 версіі, чаму змянілі назву. Першае – жаданне выйсці на заходні рынок, ну і таму, каб еўрапейцам было зручней вымаўляць. Другая, што гэта такі сімвалічны пераход ад сямейнага бізнеса да буйнай карпорацыі, дзе ўжо ўсё вырашае рада дырэктараў. І трэцяе, што для напісання слова Toyota катаканай трэба 8 рыс, а лічба 8 у Японіі азначае шчасце. Што з гэтага праўда, не ведаю. У музеі спытаць пра гэта забыўся. А хочаш Toyota? Такі маленькі, а ўжо Toyota. Хто зразумеў, з якога фільма, ставце падабайку. Тут, як бачыце, таксама ёсць машыны, але гэты музей больш пра развіццё кампаніі, пра яе тэхналогіі. Калі вы хочаце паглядзець на канкрэтна аўтамабілі, гэта трэба ў горад Toyota. Там ёсць аўтамабільны музей, вельмі шмат розных мадэляў. Увогуле, музей, вось гэты, афігенны. Вельмі вялізная тэрыторыя, ёсць і розныя шоу, лекцыі,
дзіцячыя там зоны. Паказваюць, ну так, прымітыўна, але прыкладна, як ствараюцца машыны розных перыядаў. Ну, карацей, супер. Мне вельмі падабаецца. Пры тым, што квіткі даволі танныя. Все. Юрка, гляди. Тримай. Что треба сказать? А по-белорусски? Дякую. Яшчэ один классный музей у Нагоі, так само звязаны з тэхналогіямі. Вось гэты музей навукі. Кажуць, унутры он таксама класны. Мы, на жаль, не паспеем паглядзець, але паглядзіце на ўзнешні выгляд. Даволі эфектны, так? Але ідэя з шарам у будынку не новая у Японіі. Ну, напрыклад, вядомы будынак на востраве Одайба у Токіо і менш вядомы будынак аўташколы ў Токіо. Вось. Але па памерам, канешне, гэта першае месца. Такога шара я яшчэ не бачыў. Вельмі шмат людзей, тут ну, даволі вялікі парк, дзеці, музыкі, класны настрой. Ну а цяпер ад сучасных тэхналогій рэзка пераходзім да гістарычных помнікаў. Мы крыху ад'ехалі ад Нагоі, ну зусім крыху, там 4 кіламетры, мабыць, каб паглядзець на вось гэты замак, які знаходіцца ў горадзе Кіёсу. Адразу скажу, што гэта не сапраўдны замак, а бутафорыя. Пабудаваная 33 гады таму, але вельмі прыгожая. Знаходіцца ў ціхім раёне, такім жылым, спальным. Не вельмі вядомае месца сярод турыстаў, а мы такія месцы любім. Давайте паглядзім. Унутры замка знаходіцца музей. Але мы яшчэ думаем, ці пайсці туды, ці не, бо няма на што глядзець там. Толькі грошы траціць, так? Ага. Ось. А на тэрыторыі знаходіцца такі маленькі сад з сажалкай, дрэвамі, чырвоным клёнам, вельмі прыгожа. А ось там нешта падобнае на сад камянёў. Карацей, вельмі атмасферна, пры тым, што недалёка горад, ось тут праз дарогу чыгунка, а тут такая цішыня і спакой. Чиз! Сапраўдны замак Кіёсу быў пабудаваны ў пачатку 15 стагоддзя, а зруйнаваны ў пачатку 17. Чаму ў гэты час шмат замкаў былі зруйнаваны, я расказваў вось у гэтым відэа, якое вельмі цікавае, прыгожае, інфарматыўнае, але займае апошняе месца па праглядам. Непарадак. Давайте выправляць сітуацыю. Замак Кіёсу быў зруйнаваны ў 1609 годзе, каб у 1612 годзе пабудаваць вось гэты Нагойскі замак. Зараз гэта галоўны сімвал горада. Нагойскі замак быў цалкам зруйнаваны амерыканскімі бомбамі ў 1945 годзе. А ў 1959 скончылася рэканструкцыя вось гэтай галоўнай вежы на грошы таварыскіх арганізацый і жыхароў горада. Цяпер замак знаходіцца ў аварыйным стане, таму ўнутр не зайсці. А тэрыторыя вакол платная, да яшчэ толькі да 5 гадзін вечара. Нам гэта не вельмі спадабалася.
У кожным рэгіёне Японіі ёсць некая свая фірменная страва. У Нагоі іх некалькі. Я замовіў гэты бульён кішіме і мяса місокацу. Кішімен – гэта від супа удон, дзе лапша не тоўстая, як звычайна, а плоская і шырокая. А місокацу вядома тым, што мяса паліваюць соусам для міса-супа. Таму смак такі даволі спецыфічны. Не ведаю, што хацеў сказаць архітэктар ці дызайнер, но я разумею, што і так все роўна дупа. Ну што, завершаем там, дзе і пачыналі, насупраць вакзала. Мне Нагоя спадабалася, але, канешне, аднаго дня не хапае, каб усё паглядзець. Насельніцтва тут прыкладна 2,3 мільёны чалавек, а па плошчы гэта Мінск. Ну а знешні выгляд такі самы, як там у Осакі, Токіо, Йокогамы і гэтак далей. Яны ўсе аднолькавыя. Дарэчы, не ведаю, ці заўважылі вы ці не, гэтае відэа выйшло крыху раней, чым звычайна, у нядзелю. Гэта проста аднаразовая такая акцыя. Далей зноў будзе выходзіць па серадах. Таму наступнае відэа трэба будзе пачакаць не 2, а 2,5 тыдні. І такі спойлер пра наступнае відэа. Яно будзе больш такое, не ведаю, як сказаць, пра мае думкі. Не тое, што там нейкая тэма, думкі пра Японію. Таму, калі у вас ёсць нейкія пытанні да мяне, да жонкі, да дзяцей, да японцаў, пытайце. Не гарантую, што адкажам, але пытайце да Новага года, бо здымаць будзем прыкладна 31-1. Ну вось так, калі вам спадабалася гэтае відэа, ставце вялікі палец уверх, пішыце каменты, падпісвайцеся і біце ў звон. Ну а пакуль.